Добрый дзень, сябры! Сёння, як вы ўжо зразумелі, відэа ў нас будзе нестандартнай тэматыкі. Вы, напэўна, пацікавіцеся, зададзіце сабе пытанне, а чаму вось я раптам вырашыў пераскачыць з палітычнай тэматыкі, філасофскай, гістарычнай, на такую незвычайную, ну і досыць маргінальную, як лічаць некаторыя, тэму, як неапазнаныя летальныя аб'екты. Чаму мне ўвогуле гэта стала цікава і якую важнасць гэта мае для нас. Аб усім па парадку, падрыхтуйцеся, я думаю, сёння вам будзе цікава. Увогуле, як я зацікавіўся гэтай тэмай? Канешне, вы, сябры, большасць з вас, ці ўсе вы ведаеце мяне як палітычнага блогера, найперш былога палітвязня і ўсё такое астатняе. Аднак скажу, што мяне заўсёды цікавілі глобальныя праблемы. Я з дзяцінства задаваў сабе пытанні глобальнага маштабнага характару, пачынаючы ад таго, што такое Бог, ці ёсць ён, калі ёсць, то што ён сябе ўяўляе, ці ёсць жыццё на іншых планетах, што за межамі сусвету знаходзіцца, бо мы вось ведаем, што ёсць сусвет, што ёсць планеты, а там што далей за гэтым сусветам, а за тым сусветам, які за тым сусветам, што яшчэ? Вось пытанні вечнасці, часу, яны заўсёды, гэтыя парадоксы, яны заўсёды неяк мяне прыцягвалі. Да таго ж час майго сталення гэта канец 90-х, пачатак нулявых гадоў. А хто пастарэй узростам, тыя памятаюць, што якраз гэта быў вялікі ўсплёск інтарэсу да ўсяго паранармальнага. Гэта і полтергейст, і прывіды, і лятаючыя талеркі, іншапланецяне. Карацей, гэта быў такі перыяд, калі савецкі і ранне постсавецкі народ толькі дарваўся да закрытых раней пластоў інфармацыі, і раптам усім усё гэта стала цікава, і гэтая тэма абмяркоўвалася ў прэсе, і пісалася шмат кніг на гэтую тэму. І сталася так, што частка з гэтых кніг былі ў бібліятэцы майго бацькі, у хатняй бібліятэцы, у Гомелі я тады жыў. У прыватнасці магу згадаць такія кнігі, як «НЛО просит посадки», «НЛО пришельцы из будущего», дарэчы, беларусам напісаная другая. Гэта быў пачатак нулявых, канец 90-х гадоў. Перш за ўсё, калі казаць аб важнасці гэтай тэматыкі, я думаю, многім з вас, мае сябры, трэба перш за ўсё патлумачыць ці даказаць, што НЛО увогуле як з'ява існуюць. У многіх людзей, не па іхняй віне, а з-за працы масавай культуры, склалася такое памылковае ўражанне, як быццам НЛО гэта ўвогуле нейкая фантазія, это нейкі плод пісьменнікаў, фантастаў, гэта кінематограф, масавая культура. А насамрэч гэта нейкая такая рэч, якая знаходзіцца недзе на грані нашага з вамі разумення сусвету, недзе ў прамежку між бітвай экстрасэнсаў і фантастычнымі раманамі. Насамрэч, сябры, сітуацыя нашмат больш сур'ёзная, і я спадзяюся, у гэтым відэа я смагу вам данесці, чаму гэтая тэма рэальна для нас важная, і яна заслугоўвае вельмі руплівага абмеркавання і аналізу. Пачнем з таго, што НЛО, незразумелага паходжання аб'екты ў небе, назіраліся чалавецтвам на працягу ўсёй ягонай гісторыі. Гэта і ў антычнасці, і ў сярэднявеччы, і ў новы час. Самога такога моменту, як у чалавецтва з'явіліся пісьмовыя крыніцы, у якіх людзі фіксавалі тое, што з імі адбываецца, тое, што яны бачаць, мы сустракаем у людзей паведамленні аб неапазнаных лятальных аб'ектах. І сёння гэтая тэма ўжо з'яўляецца аб'ектам вывучэння некаторых навукоўцаў. Аднім з такіх навукоўцаў быў Рычард Слотерс, доктар навук, супрацоўнік Інстытута касмічных даследаванняў імені Годарда. Артыкул ягоны, з якога я і пачерпнуў інфармацыю, з якой вамі зараз падзялюся, я знайшоў на сайце НАСА. У сваёй працы «Неапазнаныя летальныя аб'екты ў класічнай антычнасці» ён заняўся руплівым пералічэннем і аналізам сведчанняў аб НЛО, якія не падпадаюць пад тлумачэнне ў якасці атмасферных феноменаў. То бок ён з усіх гэтых сведчанняў, рэальна шматлікіх, абраў толькі тую частку, якая відавочна ніяк не можа быць патлумачаная натуральнымі прычынамі. Вось цытаты з ягонага артыкула.
Цытуе ён Ціта Лівія, рымскага гісторыка. У Рыме ў 2018 годзе, маецца на ўвазе да нараджэння Хрыста, відовішча караблёў, якія зіхацелі ў небе. Пліній, 100 год да нараджэння Хрыста. Круглы шчыт, што гарэў і выпускаў ясачкі, пранёсся праз неба з захада на ўсход, на заходзе сонца. Сенека, між 151 і 146 гадамі да нашай эры. Гэта якраз час Трэцяй пунічнай вайны. Пасля смерці караля Дзіметрыуса Сірыйскага, незадоўга да Ахейскай вайны, разгарэлася камета, не меншая, чым сонца. Перш гэта быў вогненны чырвоны дыск, які выпраменьваў святло такое моцнае, што яно раздзяляла цемру. Потым пакрысе яго памер змяншаўся, і яркасць зніжалася. Урэшце святло яе зусім памерла. То бок мы бачым, што летапісцы антычнасці, увогуле людзі антычнасці, яны апісвалі ўсе гэтыя з'явы ў даступных сабе тэрмінах. У іх не было уяўлення касмічны карабель прыхадняў з космасу. У іх было уяўленне шчыт, але вельмі вялікі і які ляціць па небу. То бок яны параўноўвалі тое, што бачылі з знаёмымі сабе прадметамі. Таму і з'яўляюцца такія азначэнні, як зброя ў небе, бітвы небеснага воінства, нябесныя калесніцы і гэтак далей. Мажліва, хтосьці скажа, што гэта былі аб'екты натуральнага паходжання, проста што старажытныя людзі іх не ведалі. Аднак жа рэч у тым, што такія рэчы, як каметы, баліды, метэоры, аблокі розных незвычайных формаў былі старажытным людзям добра вядомыя. Яны не маглі іх ні з чым іншым паблытаць. Зноў жа, хтосьці можа сказаць, што яны выдумалі гэтыя сведчанні, проста нафантазіравалі і запісалі ў летапіс, таму што ім так захацелася. Калі мы прымем такую крытыку, то атрымаецца, што мы ўвогуле нічога не ведаем пра гісторыю чалавецтва да вынаходніцтва фотаздымкаў, таму што калі яны гэта выдумалі, то яны выдумалі ўсё астатняе. Такім чынам не існавала ані імператараў, ані войнаў, якія яны апісваюць, таму што такое не можа быць, што яны там хлусяць, а тут яны кажуць праўду. Тады яны ўжо паўсёль хлусяць. Аднак жа сучасная гісторыя НЛА пачалася значна пазней, а менавіта ў 1947 годзе. Гэтая гісторыя надзвычай важная для нашага разумення таго, якім чынам развіваўся вобраз НЛА ў масавай культуры. Дык вось, 24 чэрвеня 1947 года Кеннет Арнальд, бізнесовец і палітык, ляцеўшы на прыватным самалёце ля гары Райнір, яна ж Тахома, заўважыў успышкі святла побач з сабой. Спачатку ён падумаў, што гэта былі водблескі святла ад шкла ягонай кабіны. Але зрабіўшы некалькі манёўраў, то бок ён пахістаўся влева-права, ўніз вверх на сваім самалёце, ён зразумеў, што не, гэта не водблескі святла. І хутка пабачыў 9 аб'ектаў прыблізна дыскавіднай формы, якія перасоўваліся ланцугом. Так як ён быў пілотам, прафесіяналам, то з дапамогай апаратуры і розных метадаў назірання ён змог прыблізна ацаніць іхнюю адлегласць ад сябе, вышыню, памеры, хуткасць. Каб не заходзіць нам занадта далёка ў дэталі, памер кожнага апарата ён ацаніў самае малае ў 18 метраў, а хуткасць ад 1900 да 2500 км за гадзіну. То бок, усім вам вядома цудоўна, што на той час не існавала летальных апаратаў, здольных дасягнуць такой хуткасці. Самае цікавае, што далейшае даследаванне гэтага назірання, вы зразумелі, што Кеннет Арнальд спусціўся ўніз, расказаў аб гэтым прэсе, паведаміў аб гэтым уладам. Тады ж яшчэ былі часы халоднай вайны, усе баяліся камуністаў і іхняй мажлівай сакрэтнай зброі. Гэта стала адразу здабыткам галоснасці. І вось пачалося расследаванне, пачалі высвятляць, што гэта такое, прэса падключылася, паліцыя, і выявіліся самая малая 4 іншых сведкаў з таго ж стата, з таго ж мясцовасці, якія таксама назіралі ў той жа самы час гэтыя аб'екты з розных пазіцый. 8 з аб'ектаў, як гаворыць Кеннет Арнальд, былі круглымі, а адзін серпавіднай формы.
яны, як ён гаворыць, былі настолькі тонкімі, што часам рабіліся проста небачнымі. Ну, разумееце, яны то бок ляцелі тарцом да яго. Дарэчы, што вельмі важна, ён не сказаў тады, што яны былі ў форме талерак ці сподачкаў. Ён сказаў, што яны рухаліся як талеркі, якія запусцілі па паверхні вады. Ну, але ўжо ў прэсу гэта вышло як лятаючыя талеркі, і гэтае значэнне мы ведаем па сённяшні дзень. Што цікава, прыблізна аналагічныя аб'екты бачылі ў гэтых самых мясцовасцях яшчэ і праз амаль месяц. 12 ліпеня таго самага году былі сфотаграфаваныя ўжо, знятыя на плёнку, аналагічныя аб'екты, і іхняе фота было апублікавана ў газеце Daily World. І ведаеце, я глядзеў шмат відэа, чытаў артыкулаў з выкрыццём феномена НЛА ад людзей, якія лічаць, што нічога гэтага не існуе, і ўсё, што все назіранні, аб якіх паведамляюць людзі, гэта нейкія там прыдумкі. Адзін з іх гэта Владзімір Сурзін, астрафізік, папулятар навукі, які з'яўляецца вялікім скептыкам што да НЛА, робіць розныя лекцыі, дзе даказвае, што гэтага феномена хутчэй за ўсё не існуе, і тыя, хто яго бачыў, яны бачылі насамрэч нешта іншае, сабе ў галаву нешта там надумалі. Вось паглядзіце маленькі адрезак з ягонай лекцыі. А теперь смотрите, НЛО перед вами настоящие. Все-таки бывают. Все-таки летают. Ну а что это такое? Это где-то в начале 60-х над Канадой сфотографировали. Вот что это такое? Это фотография известная, перепечатывалась часто. Давайте дальше посмотрим. Вот. Но тут уже все понятно становится. Вот. Шикарное облако. Совершенно такой технической формы. Четкие края, четкая форма, летающая тарелка. А тут целая эскадрилья. Как правило, это бывает в горных местностях. Я даже в Италии, в Неаполе, в музее картину увидел, где вот на одном из НЛО экипаж. Это там обсерватория, рядом Капо-ди-Монте галерея. Вот они, вот они. Разумееце, то бок ён гаворыць не пра інцыдэнт з Кеннетам Арнальдам, а агулам пра назіранні дыскавідных НЛА. Я мушу паверыць, што чалавек, які бачыць групу металічнага колеру прадметаў, якія з фантастычнай хуткасцю перасоўваюцца па небе, прытым чарадою ідуць так, ён насамрэч бачыць лінзавіднае воблака. І то бок назіральнік, а ў нашым выпадку гэта яшчэ і пілот, які ў небе праводзіць шмат часу свайго жыцця і ведае цудоўную метэаралогію і бачыў розныя аб'екты ў небе, назіральнік, пілот не ў стане адрозніць лінзавіднае воблака ад групы аб'ектаў, якія рухаюцца за скорасцю 1800 км на гадзіну. То бок, по-моему, это такі абсурд, і мне вот гэты чалавеку хоча сказаць, што я мушу до такой ступені лічыць назіральнікаў нейкімі неадэкватамі ці фантазёрамі. Мне падаецца, гэта такі падыход вельмі дзіўны. Другі эпізод, які мае таксама гістарычную важнасць для ўсёй гісторыі НЛА, для разумення таго, як ён стаў такім вось культурным артэфактам, які мы бачым зараз, гэта падзеі ў Розуэля. І зноў жа прашу заўважыць 1947 год. Гэта адбылося ўсяго праз месяц, нават крыху меней, пасля назіранняў Кеннета Арнальда. У ліпені 1947 году на ранча паблізу ад горада Розуэл, штат Нью-Мексіка, мясцовыя знайшлі аскепкі таго, што ім падалося лятаючай талеркай. Ну, чаму ім гэта так падалося? Таму што паведамленнямі аб гэтых летаючых талерках былі на той момант стракаталі ўсе СМІ. І звязаліся з вайскоўцамі з бліжэйшай авіябазы, і тыя адправілі 2 афіцэраў на месца здарэння, каб сабраць парэшткі. Адзін з гэтых афіцэраў Джесі Марсел. Запомніў гэтае імя, яно нам яшчэ згадзіцца. Праз некалькі дзён прэс-секретар вось гэтай самай авіябазы, якая пасылала сваіх людзей,
робіць для Associated Press наступны прэс-рэліз. Шматлікія чуткі адносна лятальнага дыска учора сталі рэальнасцю, калі аддзелу разведкі 509-й бомбавай групы 8-й паветранай арміі на вайсковым аэрадроме Розвелл пашчасціла займець у сваё распараджэнне гэты дыск, дзякуючы супрацоўніцтву аднаго з мясцовых ранчараў і офіса шэрыфа акругі Чейвс. Лятальны аб'ект прызямліўся на ранча непадалёк ад Розвелла недзе на мінулым тыдні. Не маючы тэлефоннай сувязі, уладальнік ранча захоўваў дыск да таго часу, пакуль не змог звязацца з офісам шэрыфа, які, у сваю чаргу, паведаміў маёру Джейсі А. Марселу з раздзела выведкі 509-й бомбавай групы. Канешне, такая заява ў прэсу выклікала немаверны хайп. Аднак у хуткім часе вайскоўцы сабралі прэс-канферэнцыю, дзе сказалі: так, усім без панікі, спакойна, гэта былі парэшткі метэаралагічнага зонда. І тут трэба дадаць, што якраз у гэты час ЗША праводзіла гэтак званы праект Магул. Вайскоўцы запускалі ў стратасферу паветраныя шары, на іх умацоўваліся антэны для таго, каб адсочваць гукавыя хвалі ад мажлівых савецкіх ядзерных выпрабаванняў. Таму, вядома, у іх заўсёды былі нагоды для засекрэчвання гэтага інцыдэнту і для дэзінфармацыі публікі. Ну і дадам, што да сапраўднага выпрабавання атамнай бомбы з Савецкім Саюзам заставалася тады яшчэ 2 гады. І тым не менш, гісторыя мела працяг. У 1978 годзе ўжо прыгаданы намі Джесі Марсель дае інтэрв'ю, у якім гавора, што тыя парэшткі, якія ён транспартаваў, з'яўляюцца часткамі незямнога летальнага апарату і маюць усялякія незвычайныя ўласцівасці. Ну, да прыкладу, ён казаў, што яны могуць запамінаць форму, вось яго скамяка, яшчэ ён потым разварачваецца ў такую самую форму. Вось менавіта з гэтага інтэрв'ю, якія даў Джесі Марсел, і пайшла аграмадная колькасць тэорый змовы адносна таго, што улады ЗША валодаюць парэшткамі касмічнага карабля інапланецянаў, але хаваюць іх на сваіх вайсковых базах, вывучаюць і спрабуюць скапіраваць гэтыя тэхналогіі. На гэтую тэму напісана безліч кнігаў, знята мноства фільмаў, мастацкіх, дакументальных, навуковых, псеўданавуковых. Ну а ў 1990-х гадах амерыканскі ўрад ужо афіцыйна прызнаў, што тое, што было падабрана ў Розвелле, гэта былі парэшткі якраз апарата з праекта Магул. Што да мяне, то у мяне няма нейкага 100% меркавання наконт таго, што гэта было менавіта ў Розвелле. Зусім адмаўляць іншапланетную версію я не магу, аднак схіляюся ўсё ж такі да зямной версіі. Хаця б па той прычыне, што калі гэта былі парэшткі касмічнага карабля іншапланецянаў, то, падлічыце самі, у амерыканцаў было ўжо 80 год для таго, каб іх скапіраваць і на іхняй аснове стварыць такія ўжо тэхналогіі, якія дазволілі б ім даўно ўжо абскакаць усю планету, усіх сваіх праціўнікаў геапалітычных у тэхналагічным сэнсе, павыграваць без праблемаў усе войны і гэтак далей. Але ж яны гэтага не зрабілі, значыцца, хутчэй за ўсё не маглі зрабіць. І тым не менш, гэты інцыдэнт якраз і вайшоў у папулярную культуру навечна, асабліва ў ЗША. Зараз у Розвелле проста немаведама што. Там і гатэлі, і кавярні, і бургерныя, все з іншапланецянамі. Ледзь там не фэсты, па-мойму, і фэсты праводзяцца штогадовыя, прысвечаныя іншапланетнай тэматыцы. Карацей, цэлы іншапланетны Дыснейленд. Але, як я ўжо сказаў, акрамя такіх сумнівных выпадкаў і вельмі раскручаных у СМІ выпадкаў, працягваліся па ўсёй зямлі назіранні НЛА. Па меры таго, як у людзей рабілася ўсё болей і болей фота і відэапрыладаў для асабістага карыстання, з'яўлялася ўсё болей фота і відэа здымак НЛА. Па меры таго, як разрасталася халодная вайна, павялічвалася колькасць радыялакацыйнага абсталявання ва ўсіх краінах НАТО. І гэта таксама спрыяла таму, што вайскоўцы ўсё болей і болей назіралі ў небе неапазнаных лятальных аб'ектаў. І зрэшты пачала вось гэтая сцяна неразумення, маўчання разбурацца, і ўлады былі вымушаныя так ці іншым чынам рэагаваць на гэтую з'яву, прызнаць ейнае існаванне. У Кангрэсе ЗША, між іншым, адбылося ўжо 6 адкрытых слуханняў па пытанні НЛА.
Першыя адбыліся ў 1966 годзе, апошнія ў 2024. Дарэчы, матэрыялы гэтых слуханняў можна знайсці ў адкрытым доступе на сайце Кангрэса. І пытаннямі НЛА займаліся не толькі амерыканцы. Як паведамляе фізік Міці Акаку ў сваёй кнізе «Фізіка немажлівага», у 2007 годзе французскі ўрад азнаёміў грамадскасць з дадзенымі аб назіранні НЛА за апошнія 50 год. Вы бачыце, 50 год французы не спалі ў шапку, а на ўрадавым узроўні стварылі нейкую інстытуцыю, якая акумулявала гэтыя сведчанні і правяла іхні аналіз. Яны прааналізавалі 1600 рэпортаў аб назіраннях і выдалі такі вынік. Прыблізна 9% з іх можна растлумачыць натуральнымі прычынамі. Яшчэ 33% маюць верагоднае тлумачэнне, то бок яны могуць быць, мець іншапланетнае паходжанне, а могуць і не мець, ніхто не ведае. Яшчэ 48 не знайшлі свайго тлумачэння ў рамках даступных нам ведаў аб сусвеце. 48%, сябры, гэта вельмі шмат, згадзіцеся. То бок, як мінімум 800 зафіксаваных афіцыйна вартых даверу сведчанняў назіранняў НЛА толькі ў Францыі за 50 год. Згадзіцеся, это вельмі немало. Зрэшты, з таго самага моманту, як з'явіліся фота і відэапрылады, як я ўжо сказаў, НЛА здымаюць і фатаграфуюць. Вядома, частка гэтых фота, прынамсі з адкрытага доступа, з'яўляецца прадуктам монтажа. Ну і зараз, зразумела, з відэагенератарамі на падставе штучнага розуму можна рабіць яшчэ больш якасныя фейкі. Аднак, як жа быць з такімі выпадкамі, калі НЛА бачаць адначасова вялікая колькасць людзей і потым паведамляюць аб гэтым у СМІ і іхнія сведчанні сыходзяцца? А як быць, калі пры гэтым фатаграфуюць з розных ракурсаў? Калі такое назіранне пацвярджаецца паказаннямі радараў? Як быць, калі сведчанні паходзяць ад афіцыйных асобаў, якія па сваіх службовых абавязках выконваюць пэўныя функцыі і нясуць заканадаўчую адказнасць за свае словы? Няўжо яны ўсе таксама хлусяць? Я бы мог здзейсніць пералік гэтых выпадкаў і зрабіць вялікую падгборку на гэты конт, але гэта раздзьмуе наша відэа да неверагодных памераў, і таму ўсіх, хто жадае больш верыфікаваных сведчанняў, я накіроўваю ў апісанне, там ёсць больш-менш верыфікаваныя, адэкватныя выпадкі з назіраннямі і прааналізаваныя нармальнымі навукоўцамі. Гісторыя ведае вялікую колькасць назіранняў НЛА, зафіксаваных вайскоўцамі, паліцыянтамі, пілотамі і капітанамі суднаў. Яны зафіксаваны як у афіцыйных рэпортах, гэтак і ў паведамленнях СМІ. Скептыкі гавораць, што ўсе без выключэння назіранні НЛА можна спісаць на альбо галюцынацыі, альбо натуральныя аб'екты кшталту метэора, самалёта, птушкі, кітайскага фонарыка, альбо на выдумку назіральніка. Але мне падаецца абсурднай думка, што такая колькасць людзей можа сістэматычна хлусіць. Тым больш, калі выгада ад гэтай хлусні, мякка кажучы, невідавочная. Ладна, яшчэ можна зразумець там часы халоднай вайны, 47 год, калі сапраўды ты заявіў у прэсу, што ты пабачыў нешта небачанае раней, і ты стаў зоркай на некалькі дзён. Окей. Але калі гэта гавораць людзі ў 25-26 годзе, згадзіцеся, тут казаць аб нейкай выгадзе не выпадае. Таксама мне падаецца абсурднай думка, што пілот самалёта ці капітан карабля можа пераблытаць штучны, незразумелага паходжання аб'ект у паветры з метэорам, птушкай, са спадарожнікам. Мне падаецца, сцвярджаць такое, гэта проста ўважаць людзей ідыётамі. Па ўсім свеце існуюць уфалагічныя арганізацыі з энтузіястаў, у якіх мноства людзей ёсць з акадэмічнай адукацыяй, якія займаюцца расследаваннем, даследаваннем анамальных з'яваў, у тым ліку і НЛА. Гэта людзі, знаёмыя з навуковым метадам. Яны праводзяць досыць сур'ёзную даследчую працу, выязджаюць на месцы здарэння, апытваюць сведкаў, усталёўваюць онлайн-камеры на месцах назірання НЛА. Многія з гэтых арганізацый існуюць дзесяцігоддзямі,
і атрымоўваюць прыватнае фінансаванне. То бок я сыходжу з таго, што хутчэй за ўсё, калі б гэта былі проста зборышчы фрыкаў, якія выдумалі сябе нейкую лухту і яе даследуюць, ну, наўрад ці хтось згаджаўся б даваць ім на працягу доўгага часу вялікія грошы, правда? І, дарэчы, такая арганізацыя ёсць у Беларусі, называецца Уфаком. Спасылку можете пабачыць у апісанні. І мне, да прыкладу, вельмі не падабаецца, калі скептыкі бяруцца абясцэньваць працу гэтых людзей толькі таму, што феномен, які яны вывучаюць, не ўнесены ў нейкія афіцыйныя спісы навук. Вось ёсць такія камісіі усялякія пры акадэміях навук, якія афіцыйна называюць уфалогію псеўданавукай і лжэнавукай. Я лічу, гэта шкодны падыход. Аднак, прабачце, ну, навука яна ж так і развіваецца, што калі мы бачым нейкую рэч, якую мы на сёння мы не можам вытлумачыць, мы пачынаем збіраць аб ёй дадзеныя і збіраем іх да таго часу, пакуль масіў гэтых дадзеных не дасягне пэўнай крытычнай масы, якая дазволіць убудаваць гэты феномен у нашу сістэму ведаў. А безглуздае адмаўленне феномену замест таго, каб яго вывучаць, ніякім чынам не дапамагае навуцы. Нагадаю, што французская акадэмія навук, а гэта на свой час была перадавая навуковая арганізацыя, вельмі разумныя людзі там сядзелі, свецілы тагачасныя. Так вось гэта французская акадэмія навук толькі ў 1803 годзе прызнала, што існуюць метэарыты. Да гэтага, колькі б ім не распавядалі сведкі, колькі б ім людзі не прыносілі парэшткі гэтых метэарытаў, яны казалі адное і тое ж. Камяні з неба падаць не могуць. Ну і зараз, здаецца, з НЛА у некаторай ступені гісторыя паўтараецца. І ў звязку з гэтым вельмі паказальная сумная гісторыя Джеймса Макдональда, амерыканскага фізіка і метэаролага, які працаваў у Арызонскім універсітэце. Ён быў адным з першых, а можа і першым, такім сур'ёзным акадэмічным навукоўцам, які асмеліўся казаць, што НЛА гэта не галюцынацыі, не спадарожнікі і не метэазанды, а рэальна існуючая з'ява, тлумачэнне якой мы не ведаем. Ён зацята спрачаўся са скептыкамі, ну, ось як я зараз, настойваючы на неабходнасці вывучэння гэтага феномена. Ну, а тыя адмаўлялі само ягонае існаванне. Казалі, што няма ніякіх неапазнаных летальных аб'ектаў, ёсць тыя аб'екты, якія былі памылкова такімі палічаны. Гэта ўсё метэарыты, паветраныя шары, ну ці галюцынацыі сведкаў. Пазіцыя Макдональдса была такая: мы ведаем, што нешта незразумелае існуе, гэта трэба вывучаць. Але яго знайшлося досыць ненавіснікаў, каб сістэматычна пачаць яго дыскрэдытаваць і высмейваць. Пасля чаго ягоныя праекты пазбавілі фінансавання, а сам ён быў фактычна выключаны з акадэмічнай супольнасці. І Джеймс Макдональдс скончыў жыццё самагубствам у 1971 годзе ва ўзросце 51 года. Чаму? Таму што вы самі разумееце, для навукоўца, які ўсё сваё жыццё аддаў навуковай працы, страта акадэмічнага статуса фактычна азначае канец жыцця. Вось ён і вырашыў пайсці з жыцця такім чынам. У адной з дакументалак, якую я глядзеў, мне таксама патрапілася размова астранома Жака Валі з журналістамі. Яго спыталіся, чаму ён, сур'ёзны навуковец, займаецца вывучэннем нейкіх там летаючых талерах. А што ён сказаў, што я не адзін такі, у нас цэлы калектыў, але большасць навукоўцаў у гэтым калектыве не хоча казаць аб сваім занятку публічна, каб не рызыкаваць сваёй кар'ерай. І нават Марка Рубіо, дзяржсекратар ЗША, хто не памятае, у 23-м годзе прызнаў, цытата: "There is a stigma around it, right? No one wants to be a UFO guy." То бок, вакол гэтай з'явы НЛА існуе пэўная стыгма, ніхто не хоча быць НЛАшнікам, НЛА-чуваком. Мне падаецца, гэта цудоўны прыклад таго, як канфармізм і коснасць перашкаджаюць прагрэсу і навуковаму пошуку. Менавіта таму, дарэчы, UFO, Unidentified Flying Object, так, які мы ведаем усе пад гэтай назвай, у нас калька з ангельскай мовы, так, былі афіцыйна перайменаваныя у UAP, Unidentified Aerial Phenomena, неідэнтыфікаваны паветраны феномен.
просто змянілі назву, таму што вакол абрэвіатуры УФО існуе цэлы вораг нейкіх дурацкіх стэрэатыпаў і міфалогіі, завязаных вельмі моцна на коміксы і фантастыку. І трэба сказаць, што наколькі я бачу зараз, ЗША змагло пераадолець гэты канфармізм і гэтую стыгму па адной простай прычыне. Пытанне пачало датыкацца нацыянальнай бяспекі. Як сказаў той жа Марко Рубіо, мы больш не можам гэта ігнараваць. А зараз, сябры, крыху канспіралогіі. Мажліва, што не ўсе навукоўцы такія косныя канфармісты, і баяцца яны не толькі таго, што іх высмеюць. Не так даўно ў прэсе з'явілася інфармацыя пра 68-гадовага Нейла Маккасланда, генерала ў адстаўцы, які быў касмічным інжынерам і пасля адстаўкі супрацоўнічаў з праектам To the Stars, заснаваным музыкантам Томам Дэлонгам, і актыўна займаўся аналізам дадзеных аб неапазнаных лятальных аб'ектах. У сакавіку 26-го года Нейл Маккасланд сышоў са свайго дома ў Альбукерке, штат Нью-Мексіка, зноў Нью-Мексіка, пакінуўшы акуляры і тэлефон, аднак узяўшы гаманец і рэвальвер. І ў некаторы момант высветлілася, што ўжо 11, па некаторых дадзеных 15 навукоўцаў загінулі ў ЗША з 2020 года. І гэта былі навукоўцы, якія працавалі ў высокатэхналагічных, калі можна так сказаць, футурыстычных сферах, звязаных з вельмі складанымі галінамі фізікі. Гэта і антыгравітацыя, цёмная матэрыя, плазма, альбо з ядзернай фізікай, альбо вывучалі НЛА, альбо займаліся астробіялогіяй. Калі браць лічбу 15, то амаль палове з гэтых людзей не было і 50 год. Чацвёра ж са зніклых увогуле ніколі не былі знойдзеныя. А астатнія загінулі пры абставінах, якія, пры жаданні можна палічыць загадкавымі. У асноўным жа гэта быў суіцыд, часта без нейкай відавочнай нагоды, а хтосьці трапляў у ДТЗ, а хтосьці згараў ад раку за пару месяцаў. Гэтая тэма была паднята ў амерыканскіх медыях. Яна не прайшла незаўважнай. Спачатку артыкулы на Substack, потым тэма была заўважана журналістам Джо Роганам, і вось ужо у Белым доме ствараецца цэлая адмысловая камісія для разбора гэтай праблемы. І ФБР нават выпусціла адмысловую заяву, у якой сказала, што мы знаходзімся на астрые усіх высілкаў па пошуку узаемнай сувязі між гэтымі знікненнямі і смерцямі. І нават Трамп быў вымушаны адказваць на пытанні журналістаў наконт гэтых зніклых ці памерлых навукоўцаў, цэлай чарады гэтых смерцяў і знікненняў. Правда, нічога канкрэтнага ён не адказаў, ён сказаў, што гэта вельмі кепска, нашыя службы будуць разбірацца, і мы будзем трымаць вас інфармаванымі на гэты конт. Крытыкі гэтай тэорыі змовы гавораць, што у США 700 000 чалавек працуе ў аэракасмічнай галіне і маюць доступ да інфармацыі пад грыфам абсалютна сакрэтна. І яны кажуць, што па тэорыі верагоднасці па-любому хтосьці з іх патрапіць у ДТЗ, хтосьці памрэ раптоўна, хтосьці знікне і гэтак далей. Спрэчна, я б сказаў, таму што вельмі вялікая гэта чарада, не выглядае гэта як выпадковасць і не выглядае гэта як смерці, якія ніякім чынам адна з адной не звязаныя. Тым больш, што ўсе гэтыя людзі працавалі альбо ў супервысокатэхналагічных, так бы мовіць, футурыстычных сферах, альбо займаліся НЛА. У чым жа сапраўдная прычына гэтых смерцяў, я рабіць выснову не бяруся. Скажу толькі, я не думаю, каб гэта быў нейкі іншапланетны след. Не думаю, што іншапланецяне гэтых людзей выкрадалі ці забівалі. Хутчэй, як па мне, больш верагодная праца варожых краінаў, іхніх выведак. Гэта найперш, канешне, Кітай. Некаторыя канспіролагі лічаць, што гэта могуць быць амерыканскія спецслужбы, якія мэтанакіравана вынішчаюць навукоўцаў, якія занадта блізка падышлі да праўды. Але мне гэтая версія падаецца малаверагоднай, бо ва ўмовах, калі тэма ўжо стала публічнай у СМІ, калі гэтая НЛА абмяркоўваецца ў Кангрэсе, забойствы асобных навукоўцаў, яны папросту нічога не дадуць. Ды і матыў такіх забойстваў невідавочны. Але мы з вамі дагэтуль так і не адказалі на пытанне, што ж такое НЛА.
І тут рэч у тым, што казаць аб тым, што гэта касмічныя караблі іншапланецян, мы са 100% упэўненасцю не можам. Бо многія выпадкі назіранняў НЛА настолькі не патрапляюць пад гэты шаблон, што пакідаюць прастору для самых разнастайных тлумачэнняў. Нават пры самым максімальным напружванні фантазіі іх вельмі цяжка вытлумачыць іншапланетнымі караблямі. І тут мы падыходзім да вельмі інтрыгуючай часткі. Дзякуючы масавай культуры мы прывыклі, што НЛА – гэта лятаючыя талеркі ў небе. У рэальнасці ж феномен НЛА праяўляецца ў настолькі разнастайнай форме, што ягоныя праявы нават цяжка класіфікаваць. Пачнем з таго, што НЛА не заўсёды назіраюць у паветры. Існуе аграмадная колькасць назіранняў НЛА, якія вынырваюць з вады. Іх назіраюць нават пад вадой экіпажы суднаў і падводных лодак, дзякуючы эхалакатарам. Яны бачаць аб'екты, якія перасоўваюцца з хуткасцю некалькі сотняў кіламетраў за гадзіну пад вадой, прашу заўважыць. НЛА бываюць не толькі дыскавіднай формы, але і шаравіднай, рамбавіднай, сігаравіднай. Вось вам дадзеныя AARO, гэта All Domain Anomaly Resolution Office, камісія пры Мінабароне ЗША, якая займаецца вывучэннем НЛА. Згодна з іхнімі даследаваннямі, большасць НЛА маюць памер ад 1 до 4 метраў, шаравідную форму, аб ёй паведамілі 47% назіральнікаў, белы ці серабрысты колер і перасоўваюцца на вышыні 6 кіламетраў. Ну, гэта ў сярэднім. Што да формы, то, як сведчыць інфаграфіка ад таго ж AARO, толькі 2% назіраных НЛА маюць дыскавідную форму. Астатнія, як бачым, альбо сферычныя ў большасці, альбо іхнюю форму дакладна ўстанавіць не атрымалася. Больш за тое, ёсць мноства паведамленняў аб тых, як НЛА трансфармуюцца прямо ў палёце, змяняюць форму, раздзяляюцца, зліваюцца, альбо проста знікаюць, альбо павольна раствараюцца ў паветры. Тое ж AARO, сабраўшы прыкметы тыповага сярэдняга НЛА, адзначыла, што ён, як правіла, будзе сферычным і паўпразрачным. І вось, зрэшты, мы пераходзім да таго, аб чым я казаў у пачатку, што Міністэрства абароны ЗША, а гэта, я лічу, самая магутная і высокатэхналагічная арганізацыя на нашай планеце, пачала не толькі даследаваць гэтую з'яву, але і выкладаць пакрысе тую інфармацыю, што мае ў адкрыты доступ. Пачалося ўсё за апублікаванне Пентагонам у 2017 годзе яшчэ запісаў з баявых самалётаў авіяносца «Німец», якія патрулявалі неба блізу паўднёвай Каліфорніі і заўважылі аб'ект, які пазней быў названы аб'ектам Тик-Так, за сваю форму. Відэа іхніх назіранняў, як і аўдыаперамовы пілотаў між сабой былі апублікаваныя. Ізноў жа ёсць людзі, якія скажуць, што гэта мог быць дэфект плёнкі пры запісу. Аднак як жа тады яго, акрамя відэакамер, адразу некалькіх, бачылі людзі на свае ўласныя вочы, а заадно і радар. Аб'ект цікавы перш за ўсё сваімі памерамі. Яны ацэньваюцца ад 3,5 да 4 метраў, а яшчэ траекторыі руху. Такія манёвры, як ён рабіў, нерэальныя для зямных летальных апаратаў. Ён рабіў павароты пад прамым вуглом, вось так, рэзкія вертыкальныя ўзлёты і падзенні. Падлічана, што падчас аднаго з манёвраў ён перасунуўся вертыкальна ўніз на амаль 9 кіламетраў за, увага, 0,78 секунды. Зноў жа, навукоўцы, якія займаюцца гэтай тэмай, падлічылі, што аб'ект і той, хто ў ім тэарэтычна мог знаходзіцца, мусілі атрымаць у гэты момант гэтага манёвру, перагрузку ў 5200 G. Можете сабе ўявіць? Каб вы разумелі, пры такой перагрузцы вага кожнага прадмета ці дэталі апарата павялічваецца ў 5200 разоў. То бок любы прадмет, які важыў кілаграм, пачынае важыць больш за 5 тонн. Любы зроблены чалавекам аб'ект пры такой перагрузцы імгненна сплюшчваецца ў блін. Не кажучы ўжо пра тое, што ад хуткасці перасоўвання ён мусіў бы нагрэцца пры трэнні аб паветра так, што, будь ён металічным, ён бы імгненна ператварыўся ў плазму.
нават не расплавіўся бы, а ператварыўся ў плазму. Але па заканчэнні гэтых манеўраў ведаеце, што стала з прадметам? Ён аказаўся перад самым носам у пілота, пасля чаго знік. Проста яго не стала. Все гэта назіралася, паўтаруся, людзьмі і прыборамі. І вось на пачатку 2026 года па распараджэнні Трампа пайшлі ўжо досыць грунтоўныя публікацыі афіцыйных дадзеных аб назіраннях НЛА менавіта вайскоўцамі. То бок это не проста збор ад нейкіх рандомных сведкаў, а канкрэтна зафіксаваныя ў рапартах і на відэа, часта з паказаннямі прыбораў, эпізоды за некалькі дзесяцігоддзяў. Акрамя пісьмовых рапартаў, як я ўжо сказаў, ёсць аграмадная колькасць відэа, і гэтыя відэа гавораць самі за сябе. Я не глядзеў все, таму што для того, каб нават проста бы іх все праглядзець, я мусіў бы месяц нічым іншым не займацца. Аднак таго, што я паглядзеў, дастаткова, каб зразумець, што на нашай зямлі прямо зараз адбываецца штосьці, што мы ніяк не можам вытлумачыць нават усёй сукупнасцю нашых навуковых ведаў. Што гэта такое? Ёсць розныя версіі. Одна версія – гэта версія Тимаці Галлода, вядомы акіянограф, адмірал амерыканскага флота ў адстаўцы і адзін з самых публічных даследчыкаў НЛА. Ён лічыць, што гэта могуць быць не прыхадні з космасу, а паралельная цывілізацыя пад вадой. Ён сыходзіць з таго, што мы ў рэальнасці-то ведаем сонечную сістэму лепей, чым нашы ўласныя водныя нетры. Ось эта тоўшча акіяна, яна вывучана толькі на 3%. Дно не картаграфіраванае сусветнага акіяна, толькі невялічкія яго працэнты. Адпаведна, там можа існаваць стагоддзямі, тысячагоддзямі ўсё, што заўгодна, без будь-якога нашага мяшанства. Дарэчы, гэта і тлумачыць часткова, чаму мы так часта назіраем НЛА, якія выныраваюць з вады. Гэта адна версія. Іншая версія, што гэта могуць быць аб'екты з паралельных сусветаў, якія ў момант, калі нейкім чынам нашыя сусветы перасекаюцца, перамяшчаюцца з таго сусвета ў наш. Гэта, дарэчы, можа часткова тлумачыць, чаму яны часта бываюць паўпразрыстымі, бо на нашым узроўні рэальнасці яны не могуць матэрыялізавацца да канца. Ось. Іншая версія, што НЛА гэта прыхадні з будучыні. Гэта мы самі, якія прыляцелі паглядзець на сябе у мінулым. Ось, правда, тут узнікае шмат пытанняў датычна гэтых прасторава-часавых парадоксаў. Выходзіць, што калі яны вяртаюцца назад, глядзяць на нас, на саміх, то гэта ж мяняе, выходзіць, і паслядоўнасць падзеяў у нашым часе, і атрымоўваюцца яны куды ўжо будуць вяртацца, ў іншую рэальнасць ці куды. Ну і, канешне, версія з іншапланецянамі, класічная. Скажу шчыра, што я лічу гэтую версію самай верагоднай, таму што яна напрашваецца з усіх лагічных высноваў і фактаў. У той жа час мне падаецца, што, хутчэй за ўсё, усе ці амаль усе гэтыя апараты, яны не пілатаваныя. Аб гэтым гаворыць іх памер і перагрузкі, якія ў іх адбываюцца. Ну, ось уявіце сабе, як гэты аб'ект тык-так. Ён памерам 6 метраў і, вось ты паляцеў так да зорак, і каго ты можаш уціснуць у гэтыя 6 метраў? Колькі вас там туды збярэцца? Правда? Хаця, з іншага боку, мажліва, яны ўмеюць сціскаць прастору час, і там унутры гэтага аб'екта месца насамрэч нашмат болей.
Я думаю, вельмі верагодная версія таго, што гэта могуць быць самі па сабе разумныя аб'екты. То бок уявіце сабе, што у той жа тоўшчы акіяна жыве шмат такіх жывых істотаў з такой біялагічнай механікай, якую мы нават не можам сабе уявіць, ніколі не маглі. І тым не менш яны існуюць. Яны так прыстасаваны як да навакольнага асяроддзя, яны так дзіўна выглядаюць, што яшчэ 200 год таму дастань гэты аб'ект з тоўшчы акіяна, пакажы навукоўцу, ён сказаў бы, што такога быць не можа, таму што проста не можа быць. Цалкам мажліва, што гэта сапраўды жывыя аб'екты, якія прыходзяць з космасу, але гэта не аб'екты, створаныя іншапланецянамі на іншапланетным заводзе, а проста такая форма жыцця, як вось муха можа летаць у нас па пакоі, гэтаксама і гэтыя жывыя істоты могуць летаць па галактыцы і час ад часу наведвацца на нашу зямлю. Ну і яшчэ адна такая субверсія, гэта тое, што гэта могуць быць рабатызаваныя апараты, кіраваныя здалёк, мажліва, з некалькіх светавых год ад нас, мажліва, стаіць нейкі мацярынскі карабель з-пад сонечнага боку у цэнтры сонечнай сістэмы, як мы яго не бачылі, і адтуль адпраўляе нам сюды нейкія занды. Я лічу ўсё ж такі, што версія з іншапланецянамі яна самая верагодная, хаця я не дам руку на адсячэнне за яе, але калі мы яе прымаем, то перад намі непазбежна становіцца парадокс Фермі. Энрыка Фермі гэта фізік, які ў свой час агучыў парадокс, згодна з якім у сусвеце існуюць мільярды планет, прыдатных для жыцця, з падобнымі на зямлю умовамі. Менавіта мільярды. І статыстычна неверагодна, каб нідзе на гэтай планеце, а толькі на адной зямлі зарадзілася разумнае жыццё. Але тады пытанне, чаму ж мы не бачым слядоў гэтага разумнага жыцця, чаму мы не маем з гэтым жыццём ніякага кантакту? Дзе радыёперадачы іншапланецян, якія мы лавілі б сваімі антэнамі, дзе іншапланетныя паці на арбіце, чаму яны не спускаюцца, не размаўляюць з намі, і гэтак далей, гэтак далей. На гэты парадокс Фермі ёсць некалькі адказаў. Адзін з іх палягае ў тэорыі палеакантакта, згодна з якой іншапланецяне якраз такі мелі досыць трывалы кантакт з чалавецтвам у дапісьменную эпоху. І ў гэтай тэорыі ёсць свае прыхільнікі, і адзін з іх, дарэчы, гэта Нік Поуп, брытанскі дзяржслужачы ў міністэрстве абароны і таксама вялікі энтузіяст НЛА, які займаўся вельмі актыўна гэтай тэмай, шмат выступаў у СМІ. І ён, дарэчы, адзін з гэтых 15 памерлых навукоўцаў і зніклых. Ён памёр ад рака стрававода літаральна на пачатку 2026 года. І вось ён якраз і адстойваў гэтую версію, апапіраючыся на мноства міфаў, міфалогіі, якая прыйшла да нас з старажытнага часу. Ну, вы памятаеце, што міфалогія гэта старажытная форма гісторыі, так? То якраз такі на гэта ўказваюць шматлікія міфы, легенды, мегалітычныя пабудовы на тэрыторыі розных краінаў, там гэта і малюнкі ў пустыні Наска, гэта і шматлікія малюнкі наскальныя, якія можна інтэрпрэтаваць як летальныя апараты, якія спускаюцца з неба. Карацей, тэорыя палеакантакта насамрэч не кепска распрацаваная, ёсць процьма літаратуры на гэты конт, не ўся яна якасная, не ўся яна строга навуковая, аднак калі вам цікава, відэа асобнае на гэтую тэму, калі ласка, напішыце ў каментарах, і мы абавязкова пастараемся высветліць, ці наведвалі іншапланецяне зямлю ў мінулым, ці не. Ну а на пытанне, чаму іншапланецяне афіцыйна не выйдуць на кантакт з планетай Земля, асабіста ў мяне ёсць вельмі простае тлумачэнне, таму што мы не дацягваем да іх эвалюцыйнага ўзроўню. Калі вы ідзеце па лесе і сустракаеце муравейнік, ну вы, напэўна, не садзіцеся на карачкі і не пачынаеце уступаць у кантакт з мурашамі, правда? Тое самае іншапланецяне, то бок і наш узровень развіцця для іх гэта прыблізна як для нас мурашы. І я думаю, галоўным чыннікам тут служыць тое, што мы дагэтуль яшчэ не асэнсавалі сябе як адзіны біялагічны культурны від, не асэнсавалі нашу духоўную і энергетычную прыроду, і не аб'ядналіся ў адзін
глобальны палітычны арганізм. Я калі был іншапланетянінам, я б калі паглядзеў, што эти людзі жывуць на адной планеце, яны замкнёныя натуральна фізічным чынам у адным месцы, але пры гэтым яны дагэтуль не могуць аб'яднаць усе рэсурсы сваёй планеты у адзіную сістэму, аб'яднаць усе рэсурсы ўсіх людзей у адзіную палітычную, эканамічную, фінансавую і духоўную сістэму. Это гаворыць аб тым, што іхнія нізменныя інстынкты пакуль што пераважаюць здаровы сэнс, здаровы глузд, і таму кантактаваць з гэтымі істотамі сабе даражэй. Гэта будзе прыблізна як каланізатары там у 15-16 стагоддзя уварваліся ў Афрыку, дзе былі людзі, яшчэ не дасягнулі такога ўзроўня палітычнага і тэхналагічнага развіцця, і давай раздаваць гэтым людзям мушкеты, порах, пушкі для вырашэння сваіх уласных задач. І калі гэтыя людзі атрымалі гэта ўсё, канешне, нічога добрага з гэтага не атрымалася. Гэта, каб пазбегнуць такіх самых умяшальніцтваў, якія прывядуць да кепскіх наступстваў, іншапланецяне пазбягаюць будь-якога афіцыйнага кантакту з намі. І, як я ўжо казаў, все сведчанні аб людзях с неба, богах с неба, которые приходят к нам и вучаць нас чамусь розным тэхналогіям, яны ўсе адносяцца да пісьменных эпох. То бок это ўсё палеаліт, неаліт. Адтуль гэта ўсё прыходзіць. А як толькі чалавек атрымаў пісьменнасць, як толькі пачалі з'яўляцца першыя дзяржавы, як быццам адрубіла у чалавечай гісторыі все вось такія аповеды. Таксама ёсць аб чым задумацца. Мажліва, хтосьці мне скажа па выніках гэтага відэа, што все гэтыя развагі на такія адцягнутыя тэмы, глобальныя, далёкія, як іншапланецяне, гэта ўсё не патрэбна. Што гэта не своечасова, што зараз хапае больш актуальных праблемаў, там гэта і змены клімата, і войны, і штучны розум, і што не лепей нам сканцэнтравацца на тых праблемах, якія мы зараз маем перад сабой. Што на нас ёсць іншапланецяне, ці іх няма, прылетаюць яны, не прылетаюць, на маё жыццё гэта ніяк не ўплывае. А я лічу, што для таго, каб адэкватна разабрацца з праблемамі штодзённага парадку, важна час ад часу падымаць галаву ўверх і задумвацца аб рэчах вышэйшага парадку. Па-першае, гэта дадае гнуткасці і маштабу нашаму мысленню. Па-другое, гэта дапамагае больш свежым вокам паглядзець на ўласнае жыццё і на ўсё, што нас атачае. Гэта як павелічальнае шкло. Адну карціну ты бачыш, калі вось так яго наблізіш, а калі наблізіш да самага вока, ты бачыш ужо іншую карціну. Тое самае і тут. Пытанне прыбліжэння, пытанне маштабу і ўзроўню погляда. Задумвацца аб вялікім і важным ніколі не рана і ніколі не позна. Гэтаксама, як жывучы ў штодзённай мітусні, я лічу, нам важна думаць пра Бога, пра ягонае існаванне, ці атэістам, не ведаю, пра неіснаванне, пра законы сусвета. Всё это, як падаецца, ніяк наўпрост не ўплывае на нашае жыццё, но калі мы паглядзім крыху вышэй, паглядзім маштабней, акажацца, што яшчэ як уплывае. Зрэшты, цікаўнасць да чагось большага, чым штодзённыя патрэбы нашага цела, а таксама пошук ісціны, гэта і ёсць тыя рэчы, якія робяць нас людзьмі. Напішыце, калі ласка, ці спадабалася вам гэтае відэа, пастаўце яму лайк, калі ласка, калі яно вам спадабалася. З вамі быў Мікола Дзедок. Усім добра і крытычнага мыслення.